Мати святая, просишь нас у объявлениях много раз, как мы до Иисуса пришли, счастье им вечное знайшли, как мы до Иисуса пришли, счастье им вечное знайшли. Ты уратуешь свет от зла, выведешь с темры до светла, силу шатана знищишь ты, те разрушанец свой святый, силу шатана знищишь ты, те разрушанец свой святый. Мати предвечной добрыни, будем с тобой молиться мы, хай расквитнее в сердцах май, ты на молитву нас наткняй, хай расквитнее в сердцах май, ты на молитву нас наткняй. Верим, настане хутка час, возьме ружанец кожний з нас, затріумфує, змогши зло, серця пречистає твоє, затріумфує, змогши зло, серця пречистає твоє. Мати святая, просишь нас у объявлениях много раз, как мы до Иисуса пришли, счастье им вечное знайшли, как мы до Иисуса пришли, счастье им вечное знайшли. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Благословлена ти, Марія, бо носила Створителя свету. Ти народила того, хто створив тебе, і навеки застаєшся Панною. Гэтымі словамі молитвы на ўваход пачынаем святую мшу, падчас якой будем прасіць заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі ва ўсіх нашых просьбах, падзяках, інтэнцыях, якія прыходзім на гэту святую мшу складковую. Заносім да Бога нашыя прагненні нашых сэрцаў, якія, можа, ведае толькі сам Айцец Нябесны. І каб за заступніцтвам Найсвяцейшай Панны Марыі і нашай супольнай малітвы Пан Бог выслухаў нас і адарыў патрэбнымі ласкамі. А асаблівым чынам будзем маліцца падчас гэтай мшы, як і просячы, як падзяка Маці Божай за апеку і шчаслівае нараджэнне для Марыны, аб ласку, здароўе, Божае благословенства, веку Маці Найсвеншай, і патрэбныя ласкі для Гапон, Алексея, Александра, Жаны, Захара, Карыны, Ласко, Маргарыты, Трэцяк, Вікторіі і ва ўсіх нашых патрэбных ласках, аб якія просім сёння Пана Бога, каб Пан Бог шчодра адарыў нас сваёю благадаццю. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami.
Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Отче, сёння мы с радостью ушановываем наисвятейшую Матерь Твоего Сына. Просим Тебе праз яе заступництва, да поможи нам у слабости нашей, каб мы, покинувши свои грехи, могли удосконалиться у цнотах, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читание книги пророка Даниэля. Я, Даниэль, отчув, что за правды дух мой из-за этого и убачил в моей голове, и убаченное в моей голове сполохало меня. Я подошел до одного из тых, хто стоял побач, и спытал его про сапраўднае значение всего этого. И он сказал мне и растлумачил значение визии. Гэтыя 4 вялікія жывёлы, гэта 4 валадарствы, якія паўстануць з зямлі, але валадарства прымуць святыя Бога Найвышэйшага і атрымаюць валадарства назаўсёды і на векі веков. Пасля гэтага я пожадал докладно доведацца про 4-ю жывёлу, якая моцна адрознілася ад усіх іншых і была надзвычай жахлівая, мела железныя зубы і медныя кіпцюры, пожирала і раўнавала, а рэшткі топтала сваімі нагамі, і пра 10 рагоў, якія былі у яе на галаве, і пра іншы рог, які вырас, і перад якім выпалі 3 рагі, і пра той рог, які здаваўся большым за астатнія і меў вочы і вусны, што казалі ганарыста. Я глядзеў, і вось рог той падняў вайну супраць святых і перамагаў іх, пакуль не падышоў старадаўні, і суд быў аддадзены святым Найвышэйшага, і настаў час, каб валадарствам авалодалі святыя. І так сказал ён: 4-я жывёла будзе 4-тым валадарствам на зямлі, якое стане большым за ўсе валадарства і будзе пажыраць усю землю, таптаць і раўнаваць яе. А 10 рагоў – гэта 10 каралёў валадарства. І іншы паўстане пасля іх і будзе адрознівацца ад папярэдніх і скіне 3 каралёў. Ён будзе казаць словы супраць Найвышэйшага і будзе нішчыць святых Найвышэйшага і лічыць, што можа змяніць часы і закон, і святыя аддадзены будуць у рукі ягоныя на час, часы і палову часу. Аднак адбудзецца суд,
і адабрана будзе ўлада у яго, каб ён згінуў і быў знішчаны дашчэнту, а валадарства і ўладу і мноства валадарстваў, што ёсць пад усім небам, будзе дадзены народу святых, найвышэйшага, валадарства, якога вечнае валадарства. І ўсе каралі будуць з паслухмянасцю служыць яму. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Благословляйте Пана человечие сыны, хвалите и узвеличивайте Его навеки. Нехай Израиль благословляє Пана, хвалите, узвеличивая Его навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Благословляйте Пана святары Ягоные, хвалите, узвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана слуги Ягоные, хвалите, узвеличивайте Его навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Благословляйте Пана духи и души справедливых, хвалите и узвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана святые и покорные сердцем, хвалите и узвеличивайте Его навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайте увесь час и молитесь, как могли стать перед Сыном Человечим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus сказał swoim uczniom: Zważajcie na siebie, kab serce wasze nie byli obciążane pachmielem i pijaństwem i życiowymi kłopotami, i kab dzień той nie zastał was niespodziewana jak pastka, bo on przyjdzie na wszystkich, kto żyje na powierzchni усей ziemi. Dyk czuwajcie wесь czas i молитесь się, kab wy mogli позбегнуть усяго того, что повинно отбыться и стать перед Сыном Человечим. Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Присядьте, коли ласка, на хвилинку. Умиловані в Христі, Пану, брати і сестри, хоч год календарний jeszcze триває, але у нашым хрысціянскім жыцці адбываецца трошкі інакш. Заканчваецца год літургічны. Сёння апошні дзень перад тым, як мы перагарнём яшчэ адну новую старонку нашага духоўнага жыцця. І гэты час дзіўны. Ён як быццам прымушвае нас задумацца над сваім лёсам, над сэнсам нашага жыцця. Калі паглядзім
на прыроду, якая нас агарняе, атачае, бачым нейкую серасць, нема зелені, як быццам усё замярло, як быццам усё затрымалася ў чаканні нечага невядомага, што мінула, а перад намі невядомая будучыня. Старэйшыя людзі, спатыкаючыся, можа, успамінаюць свае пражытыя гады, прыпамінаюць, як было некалі, параўноўваюць сённяшнім жыццём. Можа, дзесьці сумуем, гаворым аб свае харобы, балячкі. У нашым жыцці, незалежна ад узросту, паяўляецца нейкі смутак. Адчуваем нейкую роспач, неаднойчы нейкае незадавальненне, благі настрой, паяўляюцца нейкія дэпрэсіі, усё часцей. І, можа, пытаемся, для чаму так? Як з гэтага вырвацца? Хоць чалавек можа быць поўны энергіі, забеганы ў гэтым сваім штодзённых тросках, заботах, клопатах, стараецца аб хлеб паўсядзённы, але у душы смутак і як быццам чалавек напоўнены нейкім цяжарам, які прыгнятае чалавека. І вось сёння Езус Христос, звяртаючыся да сваіх вучняў, таксама і да нас з вамі, Ён хоча напомніць нам, што гэта, што мы бачым і чым жывём тут на зямлі, гэта толькі хвілёвае нашае затрыманне. Мы як прахожыя на гэтым свеце. Тое, што мы адчуваем і чым жывём тут, гэта як сон, які міне. І гэта наступіць у момант, калі мы не чакаем і не ведаем гэтага ані дня, ані гадзіны, але перад намі будучыня, вечнае жыццё. І варта у кожнай хвіліне нашага жыцця застановіцца, задумацца, што ў маім жыцці важнае, а што найважнейшае. Гледзячы на свае пражытыя гады, запытацца самога сябе, ці варта было так жыць? Ці варта было дасягаць тых велічын, да якіх я імкнуўся, а згубіў тое, што мог учыніць, сапраўды адчуць лёгкасць і патрэбу для сэрца, задавальненне да сваёй душы, а гэтага цяпер не адчуваю. Я як быццам сплю. Айцы касцёла таксама не раз разважалі над праўдай, якая стаіць перад кожным чалавекам, што наступіць канец свету. Будзе канец часу, раней ці пазней, а для кожнага з нас у момант маёй смерці. Гэта асабісты канец часу, тут прабывання на зямлі. Святы Аўгустын аднойчы у сваім казанні, звяртаючыся да сваіх слухачоў, сказаў так: «Браты, жывіце так, каб не спалі не вашыя вочы, але каб не спала вашае сэрца. Каб не спала вашае сэрца». Тое, пра што сёння кажа Езус Христос у сваёй навуцы, а якую выразіў евангеліста Лука.
Зважайце ж на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжараныя жыццёвымі клопатамі. Жывіце так, каб вашыя сэрцы не былі абцяжараныя жыццёвымі клопатамі. Мы змагаемся пра розныя рэчы. Мы імкнемся да розных выжынаў, чы ў супольніцтве, каб заняць нейкае высокае станавіска, альбо змагаемся, каб здабыць рэчы матэрыяльныя, якія патрэбныя ў нашым жыцці, але не найважнейшыя. Але вельмі часта забываемся пра тое жыццё духоўнае. Умілаваны ў Хрысце Пана, браты і сёстры, мы забываемся пра тое, што наша айчына ёсць у небе. Як сказаў святы Павел апостол, наша айчына у небе, адтуль як збаўцы чакаем Пана нашага Езуса Хрыста. І сёння ў Евангеліі мы таксама чуем слова «чувайце ўвесь час і маліцеся, каб маглі стаць перад Сынам чалавечым». Могуць прыйсці ў нашым жыцці дэпрэсіі, могуць прыйсці расчараванні, можа прыйсці смутак. Можа прыйсці момант, калі я лічу, што я змарнаваў сваё жыццё. Але ёсць адзін ратунак і адна дапамога, якую дае нам сёння Езус Хрыстус. Чувайце і маліцеся на кожным месцы. Малітва – гэта тое, што дае нам мне дапамогу, моц, якая з'яднае нанова, яднае мяне з маім збаўцам Езусам Хрыстом. Езус Христус таксама перад сваёй крыжовай мукай, калі ўзяў з сабой сваіх вучняў, казаў: «Чувайце, маліцеся». Езус Христус таксама маліўся, прасіў свайго Айца: «Божа, калі ёсць такая магчымасць, аддалі ад мяне гэты келіх, але няхай будзе твая воля, не мая». Зауфаў, даверыўся свайму Айцу. Вучні тады змарнавалі гэты момант. Яны паснулі. Езус з болем кажа: «Адной гадзінай не маглі чуваць разам са мною». Боль і смутак быў у яго сэрцы. І вось тады, што змарнавалі гэты момант чування і малітвы, гэта было том, што не атрымалі Божай дапамогі, моцы. І тады са страху уцяклі, адвярнуліся ад Езуса. Са страху. Адракліся, як Пётр, бо не было гэтай моцы духоўнай, ласкі Божай. І таксама ў нашым жыцці, калі няма гэтай Божай ласкі, мы таксама можам быць самыя са свайго выбару. Можа ў нашым сэрцы паявіцца абыякавасць, паўпустка духоўная, гэтая цемра, якая і з'яўляецца прычынай маіх дэпрэсій, майго смутку, майго благога настрою, бо я застаюся адзін. Не таму, што побач няма нікога, таму, што я замыкаюся, уцікаю ад сябе, ад Бога. Калі я думаю, што я толькі сваёй моцай, сваёй самавыстарчальнасцю магу ўсё паканаць. А гэта памылка, вельмі вялікая памылка. І тады ламаюся. Езус дае мне сёння раду. Перад невядомым, што мяне чакае ў будучыні. Чувайце і будзьце гатовымі, маліцеся ў кожным часе, каб мы адчынілі наша сэрца на Божую ласку, каб, карыстаючыся са святых сакраментаў, з гэтага Божага дара хлеба жыцця, якім з'яўляецца цела і кроў Езуса Хрыста, гэта гарантія жыцця вечнага, каб мы маглі у кожнай хвіліне, калі б не паклікаў мяне наш збаўца, мы маглі з радасцю сказаць і пачуць слова Езуса Хрыста. Сказаць: «Езу Хрыста, кахаю Цябе, уфаю Табе». І пачуць у адказ: «Прыйдзіце да мяне, благаслаўлёная, у радасць і хвалу Айца Нябеснага ў небе. Аман».
Праз Христа, які заклікае нас да чування і малітвы, узнясём супольныя просьбы да міласэрнага Бога. Молімся за святы касцёл, каб ён няспынна ачышчаў і імкнуўся да сваёй вечнай мэты. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нашую айчыну, каб Бог ахоўваў яе ад няшчасцяў. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за людзей, сэрцы якіх абцяжараныя свавольным жыццём, п'янствам і жыццёвымі клопатамі, каб яны абразуміліся і жылі ў чуванні і малітве. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся ва ўсіх нашых інтэнцыях, просьбах, падзяках, якія заносім пра трон Божы ў небе за заступніцтвам Найсвяцейшай Марыі Панны. Каб Бог у сваёй любові і міласэрнасці атуліў нас сваёй ласкай і адарыў патрэбнымі дарамі. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за ўсіх памерлых і блізкіх нашаму сэрцу, каб яны атрымалі дар збаўлення. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нас саміх, каб мы добра выконвалі свае штодзённыя абавязкі і былі гатовыя да сустрэчы з Панам. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Божа, выслухай нашыя пакорныя просьбы і ўчыні, каб мы былі падрыхтаваныя да сустрэчы з Сынам Чалавечым, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, одари любовью, хай душа Тобой живе. С верой и надеей, Пане, просим, одари любовью, хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочам жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы пыл мизерный, марный, темры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Без Тебе мы пыл мизерный, марный, темры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Спрадвечный Боже, отдаючи пашану Маті Твоего Сына, покорно Тебе просим, нехай святая ахвяра, якую мы Тебе складаем, праз ласку Твою учинить нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці Узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях,
Благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Асанна на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. I z duchem Twoim. Перадайце ближняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży,
які бяреш на сябе грахі свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живет, и Он сумным надею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дає сябе удар, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дає сябе удар. Наш Пан добрый пастыр, притулок слабым, дає літостиво у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум роз'ясняє надії святлом, любов'ю святою лагодить нам боль, и сум разъясняє надеи святло. Jezu, у сердце Ты моим, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный Боже наш, что для Тебя учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Молимся. Милосердный Боже, даючи пошану Маті Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щодро наділи нас усіми потребними ласками, кабы неспинно удоскональвалися у християнских цнотах, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Тривайте у спокої Христуса. Дякуєм Пану Богу. Зараз jeszcze занесем наши спольные молитвы за заступництвом Найсвятейшей Марии Панны, про трон Божий в небе. Ось я пред Тобою, знов молюся, б'ю поклон, хай гэтый день будет Твоим, любовью мне святи. Аве Мария, грация плена, Dominus tecum.
Wysłuchaj, Matko nasza jasnogórska, próśb naszych, których dziś do Ciebie zanosimy. Użycz nam darów ze swej skarbnicy i obfitości łask, jakie posiadasz. Archanioł, pozdrawiają Ciebie, nazywa Cię pełną łaski. Wszystkie chóry anielskie błogosławią Cię. I my, pielgrzymi ziemscy, wolamy do Ciebie. Bądź pochwalona, pełna łaski, Pan z Tobą. Usłysz nasze prośby i módl się za nami do Boga. Będziemy powtarzać: błagamy Cię, Matko Częstochowska. Błagamy Cię, Matko Częstochowska. W intencjach dzisiaj Tobie przedstawionych, a szczególnie jako podzięka Matce Bożej za opiekę i szczęśliwe narodzenie dla Maryny, a blasku zdrowia, Boże błogosławieństwa, po opieku Najświętszej Maryi Panny, a potrzebne łaski dla Gapon, Aleksieja, Aleksandra, Żany, Zachara, Karyny, Lasko, Margaryty, Treciak, Wiktorii. Błagamy Cię, Matko Częstochowska, za chorych, aby ich uzdrowiła, za strapionych, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Matko Częstochowska, za płaczących, abyś im łzy otarła, za sieroty opuszczonych, abyś im matką była, za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała, za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła, zakuszonych, abyś sideł szatańskich wybawiła, za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała, za grzeszników, abyś im żal i łaska spowiedzi wyjednała, za wszystkich zmarłych Twoich czcicieli, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła, za wszystkich żyjących Twoich czcicieli, abyś ich strzegła od nieszczęść i drogą przykazań Bożych prowadziła, za wszystkich, którzy cierpią dla sprawiedliwości, prawdy i wolności, o wytrwanie przy Bogu i Chrystusie w Kościele Świętym, o zdrowie i potrzebne łaski dla Ojca Świętego, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Módl się za nami, Matko nieustającej pomocy, aby się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Prosimy Cię, Boże, dozwól nam, sługom swoim, cieszyć się zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi Panny, zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polec, swojemu Synowi nas oddaj. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Gwiazdo śliczna, wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie